Прывітанне, сябры! Мяне клічуць Яніна і вы на канале Дзікае паляванне. Сёння мы пагаворым пра сумна вядомых маладых пракурораў. Але перад тым, як мы паглядзім на гэтых нікчэмных людзей, я папрашу вас паставіць па гэтым відэо падабайку, напісаць у каментарах некалькі слоў і падпісацца на канал, каб якамага больш людзей убачылі твары ворагаў беларускага народа. Таксама вы можете дапамагчы працы маёй каманды матэрыяльна. У апісанні я пакінула спасылку для ахвяраванняў. Цяпер пачынаем. Першая ў нашым спісе Касьянчык Аліна Сергеевна. 1998 года нараджэння. Памочніца пракурора па Мінску. Выступала дзярж-абвінаваўцай па справе журналісткі Белсата Дар'і Чульцовай і Кацярыны Андрэевай. Менавіта яна запытала журналісткам 2 гады калоніі. 2 гады калоніі яна запытывала і па справе надпісу «Не забудзем» каля станцыі метро Пушкінская ў Менску. Наогул, спіс яе ахвяр налічвае дзесяткі. Па яе віне на 3 гады хіміі асуджаны Ілья Гагіеў. Яна была дзярж-абвінаваўцай па справе надпісу «Балаба забойца». Яна запытала 1,5 гады хатняй хіміі для Андрэя Думанскага. Была дзярж-абвінаваўцай па справе Артёма Саўчука. За яе высяленне гаспадыні кватэры прысудзілі 2 гады хатняй хіміі. Наступная ў спісе намеснік пракурора пракуратуры Фрунзенскага района Асран Крысціна Владзіміровна, 1992 года нараджэння. На судзе над айцішнікам Сцяпанам Чекілеевым, якога збіў міліцыянскі аўтобус, сцвярджала, што 15 лістапада Сцяпан Чекілеў з прычыны хуліганскіх памкненняў наўмысна, беспадстаўна разам з групай асобаў зрабіў не менш за 3 кідкі у бок міліцэйскіх аўтамабіляў, у выніку чаго былі пашкоджаныя не менш за 3 машыны. Дэфармаваліся лакафарбавыя пакрыцці машын і тым самым воінскай часці 3033 была прычынена матэрыяльная шкода на суму 1180 рублёў. Астран папрабавала адправіць Чекілеева ў калонію на 3 гады. Таксама выступала дзярж-абвінаваўцай па справе палітычнага зняволенага Ігара Прэжнікава, якога беспадстаўна асудзілі на 1,5 гады. А індывідуальнай прадпрымальніцы Юлія Аніскевіч, якая напісала тое, што думае аб злачынцах Балабе, Качанавай, Кубракове, Уткінай і вышэйзгаданай Касьянчык, 2 гады хіміі і выплаціць пакрыўджаную Балабе 1500 рублёў. Наступны старшы памочнік пракурора Савецкага района горада Мінска Мааліка Анастасія Ігоровна, 1997 года нараджэння. Запытала 2 гады калоніі Александру Івуліну. Таксама была дзярж-абвінаваўцай па справе Дмітрыя Дубкова і справе студэнтаў. Уладзіміру Жыхару, які нібыта выхапіў у супрацоўніка міліцыі траўматычны пісталет АСА і нанёс цялесныя пашкоджанні некалькім амапаўцам, Маліко запытала 5 гадоў калоніі. А збітаму да інваліднай каляскі Івану Красоўскаму запытвала 3 гады хіміі. Наступная памочніца пракурора Мінскага района Касінская Крысціна Сергеевна, 1995 года нараджэння. Серыйная дзярж-абвінаваўца ў палітычна матываваных крымінальных справах, узбуджаных супраць беларусаў, нязгодных з фальсіфікацыяй і гвалтам у 2020 годзе. Дачка былога мянта, а цяпер прадстаўніка Лукашэнкі ў Лёльчыцкім райвыканкаме Касінскага Сяргея. У паслужным спісе Крысціны, апроч іншых спраў, ад 2 до 6 гадоў пазбаўлення волі для 5 па-зверскі збітых пры затрыманні жыхароў Бараўлян. 1,5 гады хіміі за распаўсюджанне улётак, якія зневажаюць гонар і годнасць прэзідэнта. І 1000 рублёў маральнай кампенсацыі. 1,5 гады хатняй хіміі і 1000 рублёў маральнай кампенсацыі абраджанаму Казакевічу Геннадзію. Наступны памочнік баранінскага міжраённага пракурора Карачун Вадзім Дмітравіч, 1998 года нараджэння. Дзярж-абвінаваўца па справе Алесі Ашмырынай, якой нібыта за абразу прадстаўнікоў так званай улады далі амаль 3 гады хатняй хіміі. Па тым жа артыкуле Карачун абвінаваўчваў Валентину Пісарчук. Ёй далі 2 гады хіміі. А Віталю Коршуну за нібыта перашкоду ў дзейнасці супрацоўніка органаў унутраных спраў запатрабаваў 2 месяцы арышту. А зараз час павучальнай гісторыі, якая адбывалася зусім нядаўна, у 2013 годзе ў Турцыі. Пракурор Мехмед Слім Кірас вёў справу па факце цяжкага ранення падлетка падчас антыўрадавых маніфестацый 2013 года, якому трапіла ў галаву выпушчаная паліцыянтамі газавая шашка. Пасля 9 месяцаў знаходжання ў коме падлетак памёр, не прыходзячы ў прытомнасць. Улады ўзялі курс на тое, каб выставіць самого падлетка вінаватым, але ў 2015 годзе, скарыстаўшыся адключэннем электрычнасці ў краіне, пракурора Мехмета ўзялі ў палон рэвалюцыянеры і запатрабавалі аддаць датычных да смерці падлетка народнаму суду і прымусіць іх зрабіць прызнанне перад тэлекамерамі, а таксама вызваліць усіх удзельнікаў антыўрадавых акцый пратэсту, якія прайшлі раней, і зняць з іх усе абвінавачванні. Справа скончылася штурмам будынка,
Але і пракурор атрымаў свае 5 агнястрэльных раненняў, пасля чаго памёр. А вось калі б ён нармальна расследаваў справы, такога не было. І ці варта засуджваць людзей дзеля такіх рызык? Дзякуй, што даглядзелі гэты ролік, і да хуткай сустрэчы. Жыве Беларусь!